Заўсёды гатовы. У Віцебску ярка і маштабна адзначылі Дзень піянерскай дружбы. Урачыстасці прайшлі ў гімназіі нумар 5 імя Люднікава. У іх прынялі ўдзел педагогі, піянеры і іх важатыя. Узнагародзілі лепшых прадстаўнікоў арганізацыі і выдатнікаў вучобы. А таксама прынялі ў сваю дружную сям'ю новых сяброў. У Віцебскай вобласці больш за 70 тысяч піянераў і акцябрат. Актыўных, ініцыятыўных і таленавітых. Праз 103 гады з дня заснавання усесаюзнай піянерскай арганізацыі яны падхапілі вялікія справы сваіх папярэднікаў і працягваюць іх славутыя традыцыі. Праз стагоддзе нязменным застаецца адно – піянер – прыклад у вучобе, паводзінах і любові да радзімы. Для меня пионер – это лидер. И я всегда, когда была маленькая, брала пример с пионеров, потому что они творили обязательно добрые дела для детей, для мира. Всегда это означает то, что ты должен быть добрым, отзывчивым и, конечно же, патриотом. Мы участвовали в пионерском квизе, и наши команды выигрывали, как и на гимназическом уровне, так и на районном. Наш класс принял участие в различных конкурсах, как и спортивных, так и по вокалу, по стихотворениям, по танцам. У меня дети очень активные, замечательные, самые лучшие, наверное, дети. Не только в нашем Первомайском районе, но и в городе. Мои ребята с удовольствием всегда участвуют во всевозможных конкурсах, проектах. Мы в этом году с удовольствием приняли участие, например, в таком интересном проекте «Территория знания», где в области даже заняли 2-е место. У Дзень піянерскай дружбы па ўсім паўночным рэгіёне праходзяць разнастайныя мерапрыемствы – чэлленджы, акцыі, фестывалі, квізы і флэшмобы.